Усім прывітанне яшчэ раз з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць сітуацыю ў Беларусі і за яе межамі з варшаўскай студыі Еўрарадыё, і працягнем мы абмеркаванне з нашым шаноўным экспертам з Германіі, гісторык Александр Фрыдман з намі на сувязі. Добрый день, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер. Рады вас бачыць. Нібыта ведалі мы з вами, што сёння будзе такая напружаная сітуацыя на мяжы Беларусі і Еўрасаюза, каб гэта ўсё абмеркаваць. Скажите, калі ласка, ці я так ведаю, што вы-то гэтыя ўсе відэа, якія з'явіліся ў сацыяльных сетках, а потым і ў СМІ з беларуска-польскай мяжы ўжо бачылі. А ці паказаны яны ўжо, да прыкладу, у тых же самых германскіх СМІ? Як пайшла і ці пайшла гэтая інфармацыя ўжо ў Германіі? Так, яна пайшла, з пэўным запазненнем, але пайшла. І вось перад нашым эфірам я яшчэ раз праглядзеў прэсу, і ў рознай прэсе, і ў бульварнай прэсе гэтая тэма прысутнічае, і ў сур'ёзных медыа. Так, ідзе абмеркаванне гэтага пытання, палітыкі выказваюць на гэты конт, бо сітуацыя ж вельмі напружаная, і там можа быць все, што заўгодна на гэтай мяжы. Могуць быць ахвяры, могуць быць параненыя, могуць быць забітыя. Гэта, акрамя таго, гэта і мяжа паміж Польшай як краінай НАТО і Беларусю. Так што тут тэма ўжо ідзе, і нават у бульварнай прэсе там заходзіць гэтыя выданні вельмі далёка. Напрыклад, выданне Більд, так яно і піша, што гэта тое, што робіцца, адбываецца сёння на мяжы, гэта сапраўдны напад з беларускага боку на Польшу. Вось сапраўды я і хацеў спытацца у вас, з якім пасылам, з якім месаджам гэта ўсё падаецца, што вось чарговая там сітуацыя недзе там на беларуска-польскай мяжы, ці ўсё ж таки што, як? Яны падкрэсліваюць, і слушна падкрэсліваюць, што такога не было. Яны дакладна разумеюць, бо гэтыя ўсе відэа, яны ж прыходзяць. І ёсць эксперты, якія гэтыя відэа прааналізавалі. І там усё ж відавочна, што гэта ніякай спантаннай акцыі там не было, што гэта ўсё досыць добра арганізавана беларускім бокам, што гэта з боку беларускіх прапагандыстаў адпаведным чынам яны гэта паказваюць і адпаведныя месаджы даносяць. Гэта цалкам зразумелая гісторыя. Таму мне цяжка сказаць, ці беларускія ўлады, напрыклад, думалі пра то, як гэта будзе ўспрымацца. Напэўна, гэта беларускія ўлады ўвогуле не цікавіць. А што тычыцца заходняга боку ці нямецкага боку, то тут усё зразумела. Гэта цалкам арганізаваная акцыя з мэтай пераправіць як мага большую колькасць людзей праз мяжу, і альбо, калі не атрымаецца, дык стварыць тыя вобразы, тыя відэа, якія потым можна будзе выкарыстоўваць у прапагандзе. Дарэчы, фактычна усе гэтыя турысты, якія збіраюцца там каля польскай ці каля літоўскай мяжы, не хаваюць, што канечная кропка іх маршрута не Еўрасаюз нейкі умоўны, ні Літва з Польшчай, ні тым больш там нейкія там іншыя краіны, там не Беларусь, ужо крый Божа, а ўсе яны ідуць у Германію. У Германіі усведамляюць гэты факт? Так, абсалютна гэта зразумела. В Германіі нават паступова пачынаюць разумець, што астатнія краіны Еўразвяза у нейкім падзеле гэтых мігрантаў удзельнічаць не будуць. Бо з нямецкага боку там былі галасы пра тое, што гэта не такая вялікая колькасць людзей, што мы можам гэтых людзей узяць, мы можам падзяліць іх сярод іншых краінаў Еўразвяза і гэтак далей. Ніякай асаблівай увагі гэтым заявам з Берліна у іншых еўрапейскіх сталіцах не надалі.
Таму у Берліне зразумелі, дакладна зразумелі, што тыя людзі, якія імкнуцца дасягнуць Германіі і застануцца ў Германіі. Так што тое, што гэта тычыцца непасрэдна Германіі, гэта і ў Берліне, і паўсюдна ў Германіі усе разумеюць, хто цікавіцца гэтым пытаннем. Я так даволі сумна пажартаваў на пачатку нашай размовы, што, маўляў, вось ведаючы, што у нас з вами сёння будзе эфір, то зладзілі такую сітуацыю на мяжы, каб нам было больш пра што пагаварыць і больш праглядаў было. Але тым не менш, это ўсё жарты жартамі. Як вы думаеце, чаму менавіта сёння? Вось ёсць нейкая ну, я не ведаю, прычына, што вось менавіта зараз гэта здарылася. Такі вось масавая спроба пераходу мяжы. Ну, мне падаецца, што гэта цалкам лагічна, бо тое, што мы ведаем сярод тых людзей, якія цяпер знаходзяцца на мяжы з беларускага боку, там пераважаюць іракскія курды. Это тыя людзі, якія патрапілі апошнім часам з іракскага Курдыстана ў Беларусь, і гэтае курдыстанскае акно, яно, так бы мовіць, апошнім часам зачынілася, бо Ірак, і асабліва ўлады іракскага Курдыстана, іракскай аўтаноміі ў іракскім Курдыстане прадэманстравалі, што яны больш не будуць глядзець на гэтыя з'явы там у Курдыстане, на гэтую міграцыю праз Беларусь скрозь пальцы, што яны пачнуць дзейнічаць, зразумела, пад уплывам еўразвязы, пад уплывам Нямецчыны. Таму былі на мінулым тыдні і перамовы з беларускім амбасадарам, які быў у Курдыстане і праводзіў перамовы на вельмі значным узроўні там. Пра гэтыя перамовы там у Курдыстане паведамлялі, і нават не толькі ў Курдыстане, пра гэта не паведамлялі дзяржаўныя СМІ, бо тэма была вельмі непрыемная. На самой справе мне падаецца, што курдскі бок заклікаў беларускі бок спыніць вось гэтае патуранне нелегальнай міграцыі з Курдыстану праз Беларусь далей у еўразвяз. Потым былі наступныя рашучыя крокі, ну, сімвалічныя, але рашучыя крокі з боку іракскіх уладаў, калі былі зачынены кансулаты, ганаровыя кансулаты Беларусі ў Курдыстане і ў самой сталіцы, ў Багдадзе. І пасля гэтага стала беларускаму боку зразумела, што гісторыя з Іракам і з курдамі, напэўна, скончылася. Але курды і іншыя іракцы, яны ж у Беларусі заставаліся. Напэўна, пра то, якім чынам гэтыя людзі, якім чынам гэтых людзей будуць накіроўваць на радзіму, ці ўвогуле, папэўна, пра гэта не дамовіліся. Акрамя таго, беларускаму боку, напэўна, гэта і асабліва не цікава. Асабліва фінансаваць гэтае вяртанне, зразумела, не цікава. І таму ў Мінску, верагодна, вырашылі, што трэба гэтае пытанне нейкім чынам вырашыць. Таму былі сабраны відавочна гэтыя курды, накіраваны на мяжу, і вось сёння робіцца гэтая спроба перавесці іх на польскі бок. Чаму гэтага не было учора? Ну, гэта такое цікавае пытанне. Напэўна, таму што учора лукашэнкаўскі рэжым святкаваў гадавіну кастрычніцкай рэвалюцыі, таму вырашылі, так бы мовіць, у выхадны дзень, бо калі ты ўжо займаешся такімі справамі, спрабуеш пераводзіць вялікую групу людзей, то мае сэнс рабіць гэта ўсё ж такі не ў панядзелак, а ў нядзелю. Напэўна, калі ты будзеш рабіць гэта у нядзелю, у цябе просто будзе шансаў болей гэта ўдала зрабіць. Не, беларускі бок вырашыў рабіць гэта у панядзелак. Напэўна, каб не псаваць сябе свята. Іншае пытанне, калі ўжо ты займаешься такімі справамі, ну, так можа, верагодна, мы ж можам згодна гэта рабіць ўсё ж такі уначы, калі больш шансаў гэта просто паспяхова зрабіць. Не, яны гэта сёння робяць раніцай, каб гэта ўсе бачылі. Ну, напэўна, яны лічаць, што калі атрымаецца людзей накіраваць в Польшу, так добра. Калі там нешта на мяжы адбудзецца такое негатыўнае, ну, таксама не дрэнна, бо гэта ўсё упадзе, так бы мовіць, на польскі бок, і крытыка Польшчы, магчыма, у заходніх медыях узмацніцца. Но гэта ж абсалютна не так. Гэта такі
досыць прымітыўны разлік людзей, якія фактычна не разумеюць, якія працэсы адбываюцца на западзе, і разлік людзей, якія просто жадаюць нейкім чынам вырашыць гэтую праблему. Напэўна, Лукашенко сказаў, ці Лукашенко, можа нехта там другі з кіраўніцтва, не ведаю, хто там прымае непасрэдны ўдзел і аддае загады. Усё, вось гэтыя людзі з Курдыстана былі, яны нам больш не патрэбны. Трэба вырашыць праблему, трэба іх накіраваць. Ну вось, напэўна, таму сёння гэта і адбываецца. Ось даволі цікавае, хаця можа быць і дзіўнае пытанне задае адзін з нашых гледачоў, які піша: так у чым пытанне, чаму нельга даць легальную магчымасць эміграваць, каб у іх былі дакументы, каб яны мелі права. Гэта ж наіўнасць, пройдзе месяц, пройдзе год, яны зразумеюць, што Германія таксама не рай. Ну, у мяне то ёсць што адказаць, што вы адкажаце? Не, ну калі ўзяць гэтыя ж галасы, яны ў Германії ёсць, якія кажуць, ну не такая гэта ўжо вялікая колькасць, давайте возьмем гэтых людзей з мяжы, там у розных рэгіёнах Германії мы іх падзелім. Не, чакайце, тут кажуць пра даць ім легальную магчымасць. А хто забіраў у іх легальную магчымасць? Легальная магчымасць, яна ж... легальная магчымасць, так яна ж таксама ёсць. Ёсць людзі, якія тэарэтычная гэтая магчымасць ёсць. Праблема ў тым, што шансы гэтых людзей у выніку атрымаць нейкі легальны статус, яны па-першае, невялікія, а па-другое, калі ўжо пачаць, калі сапраўды тыя ж заходнія краіны аб'явяць, што вось яны будуць браць людзей, там, не ведаю, з Іраку, а потым з іншай краіны, то гэта пачнецца, а чым гэта скончыцца? Гэта скончыцца фактычна з тым, што Еўропа тады мусіць прыняць у сябе выхадцаў з шматлікіх краінаў Азіі і Афрыкі. Гэта тэарэтычна, гэта толькі тэарэтычнае разважанне, а што гэта значыць на практыке? На практыке гэта немагчыма. Давайте вернемся да сітуацыі на мяжы. Мы зараз вось бачылі кадры супрацьстаяння. Польшча аб'явіла пра сур'ёзную небяспеку, сцягнутыя не толькі памежныя, але і вайсковыя і паліцэйскія сілы. І вот былі да гэтага розныя галасы з тых же самых краінаў Еўрасаюза, што, маўляў, Польша сябе паводзіць вось неяк не так, негуманна, вось, ну, крытыкі такія. Вот. Зараз, калі такая сітуацыя, калі столькі тысячы гэтых турыстаў спрабуюць штурмаваць польскую мяжу, і калі будзе сутыкненне, калі яны будуць прарывацца, калі яны будуць адбівацца, што павінны будуць рабіць людзі вайсковыя, у якіх зброя? Яны будуць, магчыма, нават страляць. Якая можа быць рэакцыя у Еўропе на гэта? Рэакцыя можа быць розная, зразумела, будуць людзі, якія будуць жорстка крытыкаваць Польшчу. Ёсць жа ў гэтым крызісе таксама такі погляд, што ён досыць распаўсюджаны у той жа Германії. Гэта тыя людзі, якія заўважаюць тое, што адбываецца на польскім баку, і сапраўды пра гэта шмат у прэсе паведамляюць, пра гэтыя ўсе асаблівасці польскай палітыкі, пра вяртанне людзей, тое, што людзі не маюць магчымасці паспрабаваць атрымаць нейкі статус уцекачоў і іншае. Пра гэта ж усё на захадзе распавядаюць. І ёсць людзі, якія проста гэта заўважаюць, а тое, што выкліканы гэты крызіс штучна і выкліканы рэжымам Лукашэнкі, некаторыя проста не заўважаюць. І кажуць, ну гэта Лукашенко, ну гэта дыктатар. Калі дыктатар так сябе з людзьмі паводзіць, ну што мы тут ад дыктатара можам чакаць? А зусім іншая справа, калі, напрыклад, там выкідвае на беларускі бок людзей польская дзяржава, дэмакратычная краіна, якая ўваходзіць у еўразвяз. Такія крытыкі таксама ёсць. І гэтым разам будуць зусім розныя галасы, но што тут трэба разумець? Варшаву гэта асабліва не цікавіць, бо у Варшаве варшаўскае кіраўніцтва, польскі ўрад, яны кіруюцца перш за ўсё польскімі нацыянальнымі інтарэсамі, хутчэй тым, як яны разумеюць польскія нацыянальныя інтарэсы. А што пра гэта будуць казаць у Берліне, у Брусэле? Гэта польскі ўрад асабліва не цікавіць. Мне падаецца, што рэжым Лукашэнкі, калі пачынаў вось гэты крызіс, ён сыходзіў з уяўлення, што краіны Балтыі альбо Польша у
на 100% падпарадкоўваюцца Брусэлю і Берліну. Так бы мовіць, усё, што будзе сказано ў Брусэлі, будзе выканана Варшавай. А сёння стала зразумела, што Варшава гуляе ў сваю асабістую гульню. Таму ўся гэтая крытыка, якая будзе, яна абавязкова будзе, на яе ў Польшчы проста асабліва ніхто не будзе звяртаць увагі. Але што я хацеў бы падкрэсліць усё ж такі вось тую прэсу, якую я сёння адмыслова паглядзеў перад нашым эфірам, там усё ж такі відавочна падкрэсліваецца, хто стаіць за гэтым крызісам. Так бы мовіць, такой аднабаковай крытыкі Польшчы яе няма. На самой справе я сёння амаль ніякай крытыкі Польшчы і не пабачыў. Там падкрэсліваецца наадварот, што вось Лукашенко арганізаваў гэтую акцыю, і вось Польшча вымушана рэагаваць нейкім чынам, і вось толькі выказваецца спадзяванне, што абыдзецца без ахвяраў. Ну, дарэчы, наколькі я ведаю, ужо кіраўніцтва Еўрасаюза заявіла, што ў гэтай сітуацыі Еўрасаюз будзе супольна нейкім чынам вырашаць эту праблему, супрацьстаяць гэтай праблеме. Як вы лічыце, ну, увогуле, у СМІ, можа быць, там так сярод грамадзянаў, сярод палітыкаў абмяркоўваецца магчымае развіццё гэтай сітуацыі? Я маю на ўвазе, што перарасце это у гарачае крававае супрацьстаянне спачатку вот проста на мяжы, а потым і, магчыма, НАТО і АДКБ. Ну, гэта ўсё больш і больш абмяркоўваецца, і праблема ж у гэтай сітуацыі ў тым, што на беларускім баку, калі б нават нехта пажадаў бы гаварыць з Лукашэнкам ці з беларускім бокам, там няма людзей, да якіх еўрапейцы маюць нейкі давер. Яны дакладна разумеюць, што гаварыць з Лукашэнкам ніякага сэнса няма, бо тое, што робіць Лукашенко і як ён робіць, гэта абсалютна непрадказальны чалавек, які гатовы абсалютна на ўсё, пра нешта дамаўляцца з ім, ну гэта проста марнаваць час. Таму усе разважанні на то, як вырашыць гэты канфлікт, яны, так бы мовіць, ідуць без Лукашэнкі. Лукашенко выносіцца за скобкі, яго няма. Напрыклад, калі ідзе разважанне, ну трэба, то кажуць, ну трэба размаўляць з краінамі, з якіх прыходзяць гэтыя людзі, з краінаў Блізкага ўсходу. Можа, трэба гаварыць з Расіяй, калі шмат хто лічыць, што ты ж эксперты і палітыкі, яны лічаць, што беларускі рэжым полностью знаходзіцца под уплывам Москвы і выконвае загады, якія прыходзяць з Москвы. Значыць, трэба нейкім чынам імкнуцца размаўляць з Москвой. Ёсць людзі, якія выходзяць з фантастычнымі тэорыямі, і гэта такое цікавае маралізатарства тэарэтычнае, якое на з практыкай нічога супольнага не мае. Напрыклад, у Германіі папулярна такая вось ідэя маральнага вырашэння канфлікта. Так бы мовіць, дамовіцца з трэцімі краінамі, з краінамі празаходнімі, еўрапейскімі празаходнімі краінамі, якія жадаюць у перспектыве уступіць у Еўразвяз. Ну, хто маецца на ўвазе? Молдова, Грузія і Украіна. Так бы мовіць, накіраваць гэтыя мігрантскія потокі з польска-беларускай мяжы, напрыклад, на Украіну. І прапанаваць нешта такое, ну, прыгожае для Украіны. І калі Украіна пагодзіцца на гэта, Украіна прыме мігрантаў, мігранты зразумеюць, што ў Нямецчыну яны не патрапяць, што яны ўвогуле апынуцца ва ўкраіне, куды яны ўвогуле не жадаюць, то можа тады гэты наплыў спыніцца. Ну, гэта абсалютная ілюзія і досыць амаральны падыход. Калі, напрыклад, у тым жа Берліне кажуць, ну мы прымаць нікога не жадаем, вось, а украінцы, ну хай яны прымуць. І тыя людзі, якія гэта прапануюць, яны не разумеюць, што нават калі украінскае кіраўніцтва на гэта пагодзіцца, я думаю, ніколі на гэта не пагодзіцца, то нават у гэтым выпадку справа дойдзе да дэстабілізацыі Украіны. Ну, можна ж толькі, мы ж усе разумеем, як будзе рэагаваць насельніцтва Украіны, напрыклад, альбо нават Грузіі ці Малдовы, калі мігранты з Ірака
і Сірыі іншых краінаў, якія просто вось яны апынуліся ў Беларусі, а потым яны апынуцца ў Украіне. Ну, рэакцыя будзе вельмі негатыўная. Ну, такія меркаванні выказваюцца, но гэта ўсё такія досыць тэарэтычныя рэчы. А ёсць і іншы погляд, ён таксама вельмі цынічны, але распаўсюджаны відавочна сярод палітыкаў. Так бы мовіць, вонкава Польшчу крытыкуюць, і нават жорстка крытыкуюць і кажуць, што тое, што робіць Польшча, гэта амаральна, гэта парушэнне правоў чалавека, гэта непрымальна, але пра сябе спадзяюцца пра тое, што гэты крызіс, гэтую праблему у косці вырашыць Польшча. І такое меркаванне, яно сапраўды прысутнічае, і пра гэта шмат пішуць апошнім часам у прэсе. Дарэчы, вот хацелася яшчэ один момант узгадаць, калі вот вы сказали про Курдыстан і там, что той накірунак спрабуюць мясцовыя улады перакрыць. Да, дарэчы, цікавы момант с спусканнем ці зняццём беларускіх дзяржаўных сцягоў там каля консульства. Бачыце, калі у Рызе сцяг знялі, то прапагандысты беларускія ледзь філейныя часткі сабе не парвалі, як это ўсё абмяркоўвалі. А тут нешта маўчаць. Вот, ну, видимо, мы не понимаем это другое. Але калі там закрываецца магчымасці для працы і вербоўкі новых турыстаў, то ці не спроба адкрыцця новых каналаў была падчас за гэтым візітам Віктора Лукашэнкі ў Катар? Ну, мне падаецца, што апошнім тыднем там на беларускія МЗС і беларускія чыноўнікі, мабыць, можа, і Віктор Лукашенко, яны актыўна займаюцца гэтым пытаннем і шукаюць, так бы мовіць, іншыя магчымасці. Гэты візіт у Катар, гэта вельмі цікава, бо Катар гэта магчымасці перапраўкі праз Доху. Гэта з пункту гледжання лагістыкі, гэта новая магчымасць. Я б яшчэ звярнуў увагу на тое, што апошнім часам робіць намеснік Макея Мікалай Барысевіч. Ён на мінулым тыдні адразу пасля перамоваў беларускага амбасадара ў Курдыстане сустракаўся з амбасадарамі Палестыны і Сірыі у Мінску, а сёння высветлілася, што ён знаходзіцца ў Кувейце і вядзе перамовы з мясцовымі ўладамі, акрамя таго і пра пашырэнне турызму. Так бы мовіць, магчыма, будуць нейкія дадатковыя рэйсы і праз Кувейт, бо ёсць мясцовая авіакампанія Kuwait Airways, мне падаецца Airways, ну, мясцовая авіакампанія, якая вельмі актыўна працуе на блізкаўсходнім рынку. Так бы мовіць, беларускія ўлады яны шукаюць новыя магчымасці. І я б нават не выключаў, што вось тое, што сёння адбываецца ў Мінску з курдамі, гэта, па-першае, можа нейкая нават помста курдам за тое, што яны так абышліся з ганаровымі кансулатамі і ўвогуле зачыняюць гэтае беларускае акно. Гэта першае. А па-другое, ну, беларускім уладам трэба знайсці новыя магчымасці, каб прыняць дадатковых мігрантаў. Так што у гэтым кантэксце гэта цалкам магчыма. Ну, што ж, мігранты мігрантамі. Дарэчы, як вы думаеце, з чым звязаны запрашэнне ў Берлін Святланы Ціхановскай? Зараз ідзе актыўна працэс фармавання новага нямецкага ўраду. Вы самі пісалі пра тое, што звычайна у такія часы, ну, калі браць папярэднюю гісторыю, нікога не запрашалі ў Берлін. Не да таго было, каб весці там нейкія перамовы, там іншымі справамі занятыя людзі думаюць пра лёс айчыны. А тут Ціхановская. Чаму? Што за гэтым стаіць? Ну, гэта сапраўды вельмі нетыповая гісторыя. Тое, што яна прыязджаюць, пакуль дакладна невядома, з кім з нямецкіх палітыкаў яна сустрэнецца. Дакладна вядома, што будзе сустрэча з федэральным прэзідэнтам Штайнмаерам. Пра гэтую сустрэчу абвешчана. Што тычыцца астатніх сустрэчаў, ну, калі не памыляюся, Франак Вячорка пісаў, што будуць сустрэчы з будучымі міністрамі і, магчыма, з будучым кіраўніцтвам нямецкага ўраду. І гэта вельмі
вельмі важное пытанне, калі сапраўды будучае кіраўніцтва нямецкага ўрада адкладзе ўсе справы і будзе сустракацца з Ціханаўскай, ну, гэта яшчэ раз падкрэсліць тое значэнне, якое нямецкі ўрад надае беларускаму пытанню. А што тычыцца гэтага візіта, наколькі я разумею, такім планавым ён не быў, і тлумачыцца гэта відавочна тымі падзеямі, якія адбываюцца ў Беларусі і, напэўна, вакол Беларусі. Напэўна, у Берліне жадаюць пачуць меркаванне Святланы Ціханаўскай. Акрамя таго, ідуць па-ранейшаму перамовы і выпрацоўка новых санкцыйных пакетаў. І ў гэтых умовах у Берліне жадаюць пагутарыць з Ціханаўскай. Гэта для нямецкага боку гэта сапраўды вельмі важная справа, і гэта паказвае, як нямецкі бок ставіцца да Ціханаўскай. Яе ўспрымаюць сур'ёзна, з ёй жадаюць мець справу. Що ж такі, як вы думаеце, калі ну, вы ўжо закранули гэтую тэму пра недавер да тых, хто можа прадставіць афіцыйны Мінск, тым не менш, вось гэта ўзрастанне напружанасці на мяжы, гэтая пагроза, што гэтая напружанасць перарасце ў нейкае ну, крывавае супрацьстаянне. Ці не прымусіць усё гэта ўсё ж такі у тым ці іншым фармаце, але сесці за стол перамоваў Еўрасаюз? Ну, тут пытанне сесці за стол можна толькі ў тым выпадку, калі ёсць нейкая магчымасць і нейкі шанец дамовіцца. Гэта першае. Дамовіцца з Лукашэнкам, ну, гэта амаль немагчыма. А па-другое, гэта вельмі вялікая іміджавая праблема. Ну, з сённяшнім Лукашэнкам, пра якога пішуць толькі негатыўна, якога лічаць там, ну, гэты вядомы вобраз, апошні дыктатар, крывавы рэжым і ўсё астатняе. Гэта ж той вобраз, які у Еўропе ён замацаваўся за Лукашэнкам. І пасля гэтага, нават калі нехта жадае сесці з ім за стол перамоваў, ну, гэта фактычна немагчыма. Ну, як ты заяўляеш кожны раз, што гэта вось чалавек, які павінен сысці, што гэта чалавек, які устанавіў дыктатуру, чалавек, які адказны за міграцыйны крызіс, чалавек, які парушае ўсе магчымае, што можна толькі парушыць, а потым ты бярэш і садзішся за стол перамову з гэтым чалавекам. Мне невядомы ніводзін сур'ёзны нямецкі ці еўрапейскі палітык, які ў кантэксце гэтага крызіса сказаў, што вось давайте сядзем за стол з Лукашэнкам, вось ён такі дрэнны, ён такі, ну, непрывабны ў палітычным сэнсе, і ўвогуле, але вось у яго ўлада, давайте з ім паразмаўляем нейкім чынам. Не, пра гэта гаворка не ідзе. Калі гаворка ідзе пра нейкі ўплыў на Мінск, то хутчэй за ўсё у санкцыйным кантэксце. Вось, дарэчы, пра санкцыйным кантэкст. Як гэтая ўся сітуацыя, на ваш погляд, паўплывае на 5-й пакет санкцый? Я маю на ўвазе і на тое, што ці не прыспешыць ён яго ўхваленне, першае, і другое, магчыма, яшчэ нават ёсць час і яго нейкім чынам зробяць больш жорсткім? Ну, мне падаецца, што калі ўзяць гэты санкцыйны пакет, то пры распрацоўцы там жа ёсць розныя варыянты. І гэтыя варыянты прымаюцца ў залежнасці ад развіцця сітуацыі. Ёсць, напэўна, найбольш жорсткі варыянт, ёсць такі не асабліва жорсткі варыянт і зусім не жорсткі варыянт. Калі беларускі рэжым у гэтай сітуацыі пайшоў на нейкае паляпшэнне сітуацыі, калі вось такі Лукашенко аб'явіў, што вось ён будзе ўсё ж такі, як вось ён у выпадку з Украінай зрабіў, што вось сітуацыя, там украінскае кіраўніцтва палітычнае, яно дрэннае, але гэта ўсё ж такі таксама нашы людзі, таму мы дапаможам вось гэтае пытанне з пастаўкамі электрычнасці ў Украіну. Калі б ён зрабіў нешта падобнае ў накірунку да еўразвязу, сказаў бы, ну вось палякі, польскае кіраўніцтва, ну зусім дрэннае, літоўскае кіраўніцтва зусім дрэннае, але ж людзі не вінаватыя,
таму мы ім нейкім чынам паможам і нейкія крокі бы зрабіў у паляпшэнні сітуацыі, то у тых людзей, якія прымаюць у еўразвязе рашэнні, былі б, напэўна, аргументы, каб не ўзмацняць санкцыі. А сваімі паводзінамі тое, што Лукашенко робіць сёння, калі вось непасрэдна перад прыняццем санкцый робяцца такія акцыі на мяжы, каб яшчэ ўзмацніць напружанне, такія адкрытыя правакацыі з адкрытымі месаджамі, мне пляваць на ўсё, што вы там робіце, што хачу, то і раблю і буду рабіць, як пажадаю, а вы ўсе там будете гэта цярпець, то тут зразумела, у еўрапейскага боку асабліва магчымасцям не застанецца. Таму калі Лукашенко будзе паводзіць сябе і далей так, санкцыі яны будуць узмацняцца. Просто тут жа пытанне ўспрыняцця санкцыяў. Тыя людзі, якія санкцыі падтрымліваюць, яны лічаць, што еўразвяз у прыватнасці робіць зусім мала, што еўразвяз мог бы зрабіць куды больш. З пункта гледжання еўразвяза гэта трошкі інакш. Яны лічаць, напрыклад, што тыя санкцыі, якія былі ўведзены, яны сапраўды вельмі жорсткія санкцыі. І калі мы гэта ў гістарычным кантэксце разглядзім, то сапраўды ёсць нешмат краінаў, супраць якіх еўразвяз уводзіў так шмат санкцыяў і так сістэматычна, як супраць Беларусі. Вядома, і от, дарэчы, звяртаў на эту увагу Артём Шрайбман, з якім мы размаўлялі перад размовай з вами, і ён кажа, што звычайна Мінск Лукашенко дэманстраваў: ах, вы вот так санкцыі, то наце вам які-небудзь трэш са свайго боку прыдумываў. Зараз, калі будзе не зразумець логіку, чаму перад ухваленнем чаргового пакета санкцый зладзіць ці не перашкодзіць ладжанню такой сітуацыі на мяжы, тут логікі цяжка знайсці. Можа быць, спрабаваў такім чынам спыніць прыняццё гэтага 5-го пакета. Тым не менш, пакет будзе прыняты. Як вы лічыце, якім можа быць адказ? Да чаго можа дайсці? А мне падаецца, што пытанне санкцыяў Лукашэнку не вельмі ўжо асабліва і цікавіць, бо ён для сябе ўсё вырашыў. Для яго ўся гэтая гісторыя з Захадам, яна скончылася. Ён разумее, што не пойдуць яны на перамовы. Можа, Макей пэўны час яму і імкнуўся сказаць: вось неяк так нешта, трэба зрабіць нейкія крокі, трэба зацягнуць іх у перамовы. Сёння гэта відавочна, што на перамовы яны не пойдуць. І тое, што адбываецца, гэта з пункту гледжання логікі аналізаваць вельмі цяжка. Мне падаецца, што беларускае кіраўніцтва просто вырашыла: ах, вось так, гэта іракскія курды, вось не атрымалася з імі, а мы не атрымалася туды іх закінуць, а мы паспрабуем яшчэ раз жорстка. А як гэтыя еўрапейцы, гэтыя палякі там будуць адказваць, а нам усё роўна. А што нам ужо, шчыра кажучы, што нам ужо страчваць? Ужо ўсё ж на самой справе страчана. Праблема Лукашэнкі заключаецца глобальна ў перамовах з Лукашэнкам, заключаецца ў тым, што гэта чалавек без будучыні. У яго палітычнай будучыні няма. У гэтым сэнсе у яго ўсё страшна. А калі ў цябе няма палітычнай будучыні, ты можаш рабіць усё, што заўгодна. Лукашенко ж разумее, што нармальнага, спакойнага, ціхага жыцця у яго пасля ўсяго таго, што адбываецца з жніўня 2020 года, не будзе. І ў такім выпадку ён можа рабіць усё, што заўгодна. Гэта значыць, будуць новыя санкцыі, будзе яшчэ больш мігрантаў. Там можна ўсё, што заўгодна зрабіць. Можна і, напрыклад, там паспрабаваць зрабіць так, каб павялічыць наркатрафік праз беларускі бок. Да ўсё, што заўгодна. Тут можна прыдумляць. Галоўны ж прынцып у тым, што Лукашенко ўжо ўсё роўна. Яго гэтыя нейкія паляпшэнні адносінаў на Захадзе не цікавіць. Гэтая гульня на тым накірунку ўжо згуляна. Але глядзіце, нават калі мы там спадзяемся, Лукашенко можа быць там ўсё ж таки нейкім чынам эра яго, назовём это так, скончыцца, і тады пойдзе ўсё на паляпшэнне. Але ці
захочуць мяняць усю вось гэтую сістэму тыя, хто маюць зараз прэферэнцыі ад таго, што яны набліжаныя да ўсёй гэтай сістэмы. Я маю на ўвазе тыя ж самыя там умоўныя Шэйманы, Віктары Лукашэнкі, усе астатнія тыя прыкарытнікі, якія здобра зараз жыруюць і маюць дачыненне да ўсіх гэтых, як кажа Романчук, схематозаў, якімі пранізаная вот вся дзейнасць беларускага рэжыма. Ну, яны полностью ўсё гэтае атачэнне, гэта не толькі той жа Віктор Лукашенко, ці Шэйман, ці іншы, яны ж звязаны з ім. Так што у яго атрымалася вось за гэты час зрабіць так, што ўсе тыя людзі, якія ў кіраўніцтве Беларусі прысутнічаюць, яны павязаныя. У іх там няма ніводнага чалавека, які мог бы выйсці потым і сказаць, ну вось гэта так было, а я да гэтага не меў адносінаў. Так што у рэпрэсіях прымаюць у той ці ў іншай ступені прымае ўдзел амаль усё кіраўніцтва Беларусі. Таму яны з Лукашэнкам звязаны, і ім абсалютна не цікава, каб нешта ў краіне змянялася. Але мне падаецца, што яны ўсё ж такі не зразумелі галоўнае. Лукашенко доўгі час у яго гэта неблага атрымлівалася. Ён гуляў галоўным чынам, так бы мовіць, выключна ўнутры краіны. Ён знешняй палітыкай, калі за ім займаўся, галоўным чынам на расійскім накірунку. А гэтым разам Лукашенко спрабуе гуляць на зусім іншым накірунку, які ён не ведае. І тут што важна адзначыць, тыя рашэнні, якія прымаюцца, палітычныя рашэнні, гэтыя рашэнні яго галоўнага атачэння. Тыя людзі, якія нешта разумеюць у замежнай палітыкі і іншыя, яны, напэўна, на гэтыя рашэнні не ўплываюць. Яны толькі робяць то, што ім загадваюць. У кіраўніцтве Беларусі вакол Лукашэнкі фактычна засталіся толькі тыя людзі, якія гатовы выканаць любы загад. І нават яны гэта робяць, не разумеючы, што яны робяць. Бо тое, што яны вось гэтыя апошнія рэчы, гэты міжнародны крызіс, гэты выхад на міжнародны ўзровень, ну гэта зусім іншае. Там жа ёсць зусім розныя юрыдычныя механізмы, якія могуць быць уключаны, якія могуць мець для беларускіх чыноўнікаў цяжкія наступствы. Гэта зусім не тое, што нейкія там санкцыі, што нехта не зможа ўехаць у краіну. Гэта зусім сур'ёзныя рэчы. Наши гледачы пишут, что да мігрантаў, якія там стаяць каля польскай мяжы, прыехаў прапагандыст Голікаў. Ну что ж, я так думаю, что варта нам чакаць таких рвальных, ці як тут правильно сказаць, сюжэтаў па беларускім тэлебачанні, якія будуць са слязьмі на глазах і з таким гневам у бок Еўрапейскага Саюза расказваць пра лёс бедных няшчасных мігрантаў, якія невядома якім чынам апынуліся ў Беларусі, і не тут просто ў Беларусі, але каля беларуска-польскай мяжы. Ну что ж, не думаю, что спрацуе, прынамсі, на Европу гэтая прапаганда. Яны ж гэтую прапаганду робяць для аднаго чалавека, для Александра Лукашэнкі, можа, у яго выпадку і спрацуе. Ну, на слязу праб'е дзядзьку. Дзякуй вялікі. Александр Фрыдман, Зміцер Лукашук са студыі Еўрарадыё ў Варшаве. Слухайце і глядзіце нас.